брана. І я стаяў у слуху, хоць нейкае неспакойнае пачуццё і казала мне, што яно зараз бліжэй. Я ж не мог паверці ў прачуванні, павінна была быць нейкая рэальная прычына для гэтага душэўнага стану. Я не мог нічога бачыць. лёгкі туман укрываў раўніну, і я нічога не чуў. Што ж гэта могло быць, Адкуль гэты сыгнал? Я лёг на зямлю, прыціснуў да я вуха і праз папаловую хвілін адчуў нейкае раўнамернае страсенне зямлі. Не скажу, што я вельмі смелы чалавек. І стынкт самозахавання ў меня можа нават больш моцны, ні у іншых, але я заўжды быў вельмі дапытлівы. Я вырашыў чакаць і хутка быў узнагароджаны. С боку пушча па пустках рукалася нейкая цёмная маса, даволі вялікая рухавая. Я доўгі час не мог здагадацца, што гэта такое. Пасля я пачуў дробныя роўны пошчак капытоў, шамацеў венасць. Паях слабага празрыстага туману ясна вымаллёўваліся сілуэты коннікаў, якія імчалі шалёным намётам, аж конскія грывы веялі на ветру. І Я пачаў лічыць іх і налічыў 20. 21 скакаў наперадзе. я яшчэ сумняваўся, калі вецер прынёс ад некуль далёкі водгу паляўнічага рогу. Хаодны сухі мароз прайшоў па маёй с спине. Цмяныя тені коннікаў беглі ад дарогі на ўскос да дрывяістай лагчыны. Велі паветры, плашчы веліісы. Коннікі прамы як клякі сядзелі ў сядле і ніводны гу не даятаў ад ты. Менавіта ў гэтым маўчанні было самае жахлівае. Нейкія светлыя плямы выдзяляліся на гэтым туманным фоне, а 21 скакаў наперадзе, не матляючыся ў сядле. Вочы яму закрываў нізка насунуты капялюк з пяром быў змрочны і бледны, вусны падціснуты. Дзікі верас спяваў пад іхнымі нагамі. Бязгучна скакала па верасе дзікае паляванне караля стаха, мчалі шэрыя туманныя, нахленыя наперад постыці. Я не адразу зразумеў, што яны, лукаючы палоту, натрапілі на мост след і зараз ідуць па ім па маю душу. Яны спыніліся ўсё так же бязгучна каля таго месца, дзе уббіўся твар. Да іх было не междзе метраў прасту. Я бачу нават што конні іх, туманную конь, вранога і стракатага колераў, але не пачуў ніводнага гуку. Толькі недзеля пушчы часам спяваў прыглушаны рог. Я толькі бачыў, што адзін з іх павеснуўся для паглядзець на сляты, зноў выпраміўся. Правадырмхнуў рукою той бок, куды пайшоў я і паляванне памчала яшчэ хвілян 15 і яно гіну лагчыну павінна было б быць тут холодная злоссть веравала моем сердцеце ну не здане вы ці кто я вас устрэну по-належнаму рэвольвер 6 набояў и паглядзь я хутка суну руку у кішэні холодный пот выступіў на маім лбе я толькі тут успомніў что пакіну яго шыфляць бюро моим покоем гэта конец подумал я а